Владимир Чудзянцоў арыштаваны на 2 месяцы. У МУС, у следчым камітэце, ні ў якіх іншых органах пакуль што гэтае затрыманне ніяк не каментуюць. Тым не менш, версію, што Чудзянцову наркотыкі падкінулі, набывае ўсё больш прыхільнікаў. У соцсетках распачатая акцыя за яго вызваленне, хоць і далёка не ўсе згодныя яе падтрымаць. Ці можна рабіць высновы па справе Чудзянцова, пакуль невядомыя ўсе нюансы і акалічнасці гэтай справы, і ці гатовы беларускія журналісты кансалідавана выступіць у абарону Чудзянцова, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі, а гэта старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец і медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Добрый дзень. Вітаю вас. Давайте пачнем з самага пачатку, калі з'явілася навіна наконт затрымання Чудзянцова і такая версія таго, што наркотыкі, якія ў яго нібыта знайшлі, яму таксама нібыта падкінулі. Якая была у вас рэакцыя на гэтую навіну, Андрэй? Рэакцыя самая звычайная, бо, зразумела, наркотыкі, ці то патроны, ці нешта іншае, падкідваць гэта злачынства. Іншая справа, што мы мусім ўсё ж такі атрымаць больш дакладную інфармацыю, бо зараз пра гэта гаворыцца як пра факт. Мы пакуль што не можам гэта сцвярджаць. Але кажу, што рэакцыя цалкам зразумелая, не гледзячы ад прозвішча таго чалавека, з якім гэта здарылася. Ну, пра прозвішча і пра чалавека, і пра рэакцыю на менавіта гэтага чалавека мы пагаворым крыху пазней. Паўлюк, вот тым не менш, калі з'явілася інфармацыя пра наркотыкі, і тут жа з'явілася інфармацыя, што безумоўна яму падкінулі. Вот ці былі нейкія сумневы ўвогуле, як адрэагаваў на вот эту інфармацыю? Ну, трэба зазначыць, што мы зараз маем інфармацыю толькі з адной крыніцы фактычна, бо ёсць крыніца сябра Чудзянцова, ёсць крыніца маці Чудзянцова, і зараз ёсць адвакат Чудзянцова. Натуральна, што все яны будуць казаць тое, што карысна аднаму боку. І тут, ну і таксама Сцяпан Пуціла, які зрабіў пошук і знайшоў чалавека, які быццам бы ехаў разам з Чудзянцовым, это таксама все прадстаўнікі аднаго боку. Так, яны шукаюць інфармацыю, яны выступаюць даволі пераканаўча, бо у нашай сістэме даволі нізкі давер да праваахоўных органаў, і калі кажуць, што быццам бы наркотыкі падкінулі, то гэта ўспрымаецца як даволі праўдападобная версія. Але мушу зазначыць, што за доўгія гады ў нас вельмі мала прыкладаў, калі менавіта наркотыкі падкідывалі. Вось, дзякуючы спадару Пачобуту, я ўзгадаў, што такі прыклад быў, калі ў машыну Боря з кіраўніцы непрызнанага беларускімі ўладамі Саюза палякаў на Беларусі знаходзілі на мяжы наркотыкі, і была такая гісторыя. Але ў прынцыпе такіх рэчаў не вельмі шмат. Што тычыцца патронаў, то быў перыяд у нас у гісторыі на пачатку кіравання Лукашэнкі, калі патроны знаходзілі ў апанентаў ці праштрафіўшыхся чыноўнікаў даволі часта. Зараз гэта таксама не такая распаўсюджаная практыка, і таму, калі сапраўды наркотыкі Чудзянцова падкінулі, то гэта адкрыццё новай негатыўнай практыкі, якая у нас якая не вельмі распаўсюджаная у нас. І яшчэ важны фактар, толькі што была справа в России Галунова, калі журналісцкая супольнасць паднялася, і не толькі журналісты, грамадзянская супольнасць паднялася падтрымаць чалавека, якому відавочна падкінулі наркотыкі, і тут атрымліваюцца такія стэрэатыпы перанясення схемаў у Беларусь. І за кошт гэтага, шмат каму хочацца ўспрымаць сітуацыю як адназначна такую ж. Я больш асцярожна да гэтага стаўлюся. Так, цалкам верагодна, што маюць рацыю сябры Чудзянцова, але вось пакуль што мы не пабачылі аргументаў іншага боку і не пабачылі нічога іншага. Гэта не значыць, што не трэба падтрымліваць Чудзянцова. Вось ідзе збор грошаў, я да гэтага збору грошаў трошачкі далучыўся.
Андрей, все ж таки ваша организация мониторить усю ситуацию с журналистами и с неким супрадзеяннем журналистской працы, пераследу журналистов и так далее. Все ж таки можно казать, ведаючи вот практику некой там тиску на журналистов, пераследу журналистов, те провокации супраць журналистов, вот практика минулых годов. И можно сказать, ведаючи практику, мы можем одразу заявить, что гэта правакацыя. Вот ёсць падставы для такога? Я ніколі не магу сказаць, у пераважнай большасці выпадкаў не магу адразу сказаць, што гэта ёсць правакацыі. Трэба збіраць пэўныя доказы, трэба збіраць інфармацыю, ўжо толькі пасля гэтага рабіць высновы. Гэта не тычыцца толькі Чудзянцова, гэтак адбываецца заўсёды. І калі праходзілі там судовыя працэсы, ну гэта іншая крыху гісторыя, але калі праходзілі судовыя працэсы, напрыклад, там над Пальчыцам ці над рэгнумаўцамі, нам было важна атрымаць інфармацыю, што менавіта ім мяняецца ў віну. І калі адбываюцца правакацыі, ну, дарэчы, у апошнім часам беларускія ўлады сталі вельмі такія крэатыўныя, ці не ўлады, ці пэўныя асобы. Напрыклад, Андрэю Павуку з Гомельскай вобласці, ад яго імя нібыта распаўсюджвалася інфармацыя пра мініраванне пэўных дзяржаўных установаў, ці нават пра забойства яго жонкі. Вельмі часта выкарыстоўвалася інфармацыя пра тое, што чалавек парнаграфію распаўсюджвае. І я пагажуся з тым, што менавіта наркотыкі яны неяк не фігуравалі ў гэтым спісе, але ніхто гэтаксама не фігураваў раньше і момант тэлефанавання аб тым, што замініравалі пэўную установу дзяржаўную. Да? Гэта зараз адбываецца, але перш чым рабіць выснову, трэба атрымаць пэўную інфармацыю. Гэта першы пункт, на які я хацеў звярнуць увагу. І другі, які выклікае і выклікаў уже пэўную рэакцыю ў сацыяльных сетках, звязана з тым, наколькі вось гэта затрыманне звязана з менавіта журналісцкай дзейнасцю. Для мяне таксама тут няма доказаў спрыяцця, бо ўсё ж таки, што б ні казалі, Чудзянцоў гэта не той чалавек, які як костка ў горле стаяў у беларускіх уладаў сваімі артыкуламі і сваёй журналісцкай дзейнасцю. Павлюк, пытанне як да медыэксперта пра журналісцкую дзейнасць, хаця тут напэўна можа быць менавіта пра журналісцкую дзейнасць не зусім варта казаць. Вот мы зараз гаворым пра Сцяпана Святлова, і ўсё ж такі ён блогер больш. У дадзеным выпадку выступае як блогер, не ведаю, ці прымяняльна да яго зараз казаць там журналіст, журналісцкая дзейнасць, але вот ён адразу заявіў, зараз вот не далі як сёння раніцай чарговы допіс у Фейсбуку размясціў пра тое, што неабходна падтрымка, пра тое, што канкрэтна падкінулі, што гэта правакацыя, як вот такая праўда ў апошняй інстанцыі ад яго, вот толькі гэта версія разглядаецца. Вот з пункту гледжання вот що ж таки медыэксперта, ці варта вот так вот зараз падаваць інфармацыю? Ну, глядзіце, пакуль што мы маем інфармацыю з аднаго боку. І калі казаць не пра сяброў Чудзянцова, а пра медыа, то медыа мусяць все ж таки правяраць інфармацыю ў розных крыніцах і казаць, што мы пакуль не маем інфармацыі з крыніцаў, якія незалежныя. Бо зараз складана рэальна ацаніць, што адбылося. Але мы можам сыходзіць з праваабарончай, нават не медыйнай такой вот падыхода, а праваабарончай. Па-першае, ёсць прэзумпцыя невінаватасці. Так, ёсць інфармацыя пра затрыманне, так, ёсць інфармацыя, у чым падазраецца Чудзянцоў, але пакуль што няма абвінавачання і больш за тое не было суда. Другое, мы можам адразу разважаць пра тое, што асоба кепская ці асоба добрая, але ўсё ж таки для грамадства вельмі важна не толькі гэта, а
каб не было падкіду наркотыкаў, падкіду патронаў і гэтак далей. І тады, можа быць, будзе важна не тое, ці з'яўляецца Чудзенцоў журналістам, медыактывістам, ці увогуле проста ён там разводзіць коцікаў. Это не так важно. Важно тое, каб не парушаўся законы, каб все правы чалавека былі абароненыя. Это ўжо іншая гісторыя. І тады, калі мы будзем мець доказы ці нейкую больш дакладную інфармацыю, можна будзе рабіць высновы. Вось мне сапраўды спадабалась пазіцыя Бажа у справе аўтараў Рэгнума, бо канешне, шмат хто не падзяляе, у асяродку Бажа не падзяляе меркаванні, ацэнкі гэтых людзей, якія пісалі на расійскія рэсурсы, але разам з тым тут узнікла пытанне свабоды слова, і Баж заняў канкрэтную пазіцыю. І я думаю, што гэтую пазіцыю актывістам Бажа, кіраўніцтву Бажа было прыняць даволі складана. Я думаю, што тут можа адбыцца тое самае, але можа і не адбыцца, бо мы не ведаем пакуль усёй інфармацыі. Што тычыцца пазіцыі Сцепана Пуцілы, то натуральна ён бароніць свайго сябра. Вось Паўлюк сказаў, што далучыўся да збора сродкаў на адваката, якую там Чудзенцову аб'явілі ў сацыяльных сетках, казаў пра пазіцыю Бажа і ўвогуле пра то, як да гэтага ставіць. Але я не сябра Бажа, тут я чалавек звонку. Да. Чалавек звонку ацэніў пазіцыю Бажа. У той жа час вы, Андрэй, не далі, як учора вечарам, напісалі допіс у Фейсбуку. Ён, праўда, пад замком, так бы мовіць. Я не парушу ніякіх, для сяброў быў. Я не парушу ніякіх нормаў, калі ўсё ж такі скажу пра яго і скажу пра тое, што загаловак гэтага вашага допісу не журналіст. Гэта як разумець? Гэта стаўленне такое, што Баш, які аб'ядноўвае журналістаў, не будзе ніякага дачынення мець да абароны, скажем, там, і ўвогуле не хоча не мець ніякіх зносінаў з Чудзенцовым і гэтай справай? Па-першае, заўважу, што Баш мусіць абараняць, зразумела, сваіх сябраў у любых выпадках. Але гэта не ёсць уся сфера дзейнасці Баш. І мы не толькі на журналістах засяроджваемся. І у нас самае галоўнае – это абарона свабоды выказвання. Гэта ёсць галоўнае. І таму ці ёсць хтосьці прафесійны журналіст, ці ёсць ён блогер, ці хтосьці яшчэ, гэта не з'яўляецца нейкай перашкоды для таго, каб абараняць гэтага чалавека ў выпадку, калі мы бачым, што свабода выказвання ў краіне пад пытаннем, што пад пагрозай і пэўныя жорсткія дзейнасці пэўных структураў адбываюцца. Калі я пісаў не журналіст, я не меў на ўвазе прававы статус Чудзенцова згодна з заканадаўствам о сродках масавай інфармацыі. Гэта была рэакцыя на комент пад іншым пастом, і я пісаў там больш жорстка. Не буду нават зараз гэта зацытаваць. Але для мяне гэта была моя маральная ацэнка той дзейнасці, якая мне вядома Чудзенцова, якая адбывалася 20 гадоў таму, якая адбывалася 10 гадоў таму, і што, на мой погляд, гэта тая дзейнасць, якая да журналістыкі мае толькі тыя адносіны, якія ганьбяць журналістыку. Вось у чым сэнс майго паста. І наконт падтрымкі. Ізноў-такі, я пісаў, што кожны можа прымаць рашэнне сам. І, дарэчы, Баш не мае нейкай індульгенцыі ці там прыярытэту на акцыі салідарнасці. Гэта можа рабіць кожны. Кожны, хто жадае падтрымаць Чудзенцова, можа гэта зрабіць, можа выйсці з надпісам «Я Чудзенцоў», можа рабіць далей. Што будзе рабіць Баш, я не ведаю, гэта было маё асабістае меркаванне, а будзе потым гэта разглядацца на праўленне арганізацыі. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што ў нас у гасцях Андрэй Бастунец, Паўлюк Быкоўскі, Зміцер Лукашук працуе ў студыі. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Абмяркоўваем справу Чудзенцова і пазіцыю, якую займае супольнасць на гэты конт. Еўрарадыё. Навіны – наша справа.
Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Сёлета з выбарчых участкаў выдалілі рэкордную колькасць незалежных назіральнікаў. Пра гэта заявіла Лідія Ярмошына, выступаючы ў праграме «Контуры». У гэты раз іх было ажно 105. 35 назіральнікаў АДГП у Бабруйску былі недапушчаныя да выбарчых участкаў, нібыта іхныя пасведчанні былі забракаваныя за фальшывы подпіс. Паводле Ярмошынай, выдаленне назіральнікаў прыстрашыла астатніх. Яны падумалі, што трэба сябе неяк стрымліваць, заявіла Ярмошына. Як ужо пісала Еўрараду, вялікую колькасць назіральнікаў выдалілі падчас падліку галасоў. Напрыклад, Пятра Маркелава, якога выводзілі ў кайданках міліцыянты з пастарунку за патрабаванне перападліку. Учора, у нядзелю 24 лістапада, на пляцы Леніна ў Брэсце прайшло традыцыйнае кармленне галубоў. Гэтак мясцовыя актывісты пратэстуюць супраць акумулятарнага завода. Гэтым разам яны сустрэліся, каб абмеркаваць экскурсію на завод iPower, якую 21 лістапада арганізавалі мясцовыя ўлады і на якую не пусцілі лідараў пратэстуючых – Дем'яна Лепясевіча і Дмітрія Бекалюка. Актывісты звярнулі ўвагу, што нягледзячы на тое, што лінія па вытворчасці акумулятараў не запушчаная, завод ужо генеруе адкіды ад разборкі акумулятарных батарэй да перапрацоўкі зробленых пласцінаў. Учора футбольны клуб «Дынамо Брэст» датэрмінова стаўся чэмпіёнам Беларусі па футболе. У 29-м туры берасцейцы на сваім полі перамаглі Віцебска 1-0, цяпер недасяжныя для пераследавальнікаў. Дарэчы, дынамаўцаў з перамогай павіншаваў нават ганаровы прэзідэнт гэтага клуба Дыега Марадона. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас па-ранейшаму працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам са старшынёй Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэем Бастунцом і медыаэкспертам Паўлюком Быкоўскім мы абмяркоўваем справу Чудзенцова. Паўлюк, вот на заканчэнні першай часткі нашай размовы Андрэй прыгадаў такі бэкграунд, які ёсць у Владзіміра Чудзенцова. Гэта і тое яго дзейнасць, калі ён заказныя артыкулы пісаў і ганьбіў іх апазіцыю, і потым больш пазнейшы этап, калі ён са скандалам быў вымушаны сысці з парталу Тутбай. Вот гэты бэкграунд і па шчырасці сапраўды, да, вот не вельмі добрае ў журналісцкім асяродку стаўленне да гэтай фігуры Владзіміра Чудзенцова. Всё гэта дае знаць, вот это яго ранейшая дзейнасць. Але ці варта на гэта зараз звяртаць увагу, вот калі такая сітуацыя? Прыгадваць старыя грахі, як бы мовіць. Я разумею, што рэпутацыя мае вялікае значэнне, але ёсць праваабарончы прынцып, які кажа, што неважна, добры гэта ці кепскі чалавек, важна тое, што яго правы не павінны парушацца. І вось у гэтым сэнсе варта ўсё ж такі дачакацца з аднаго боку інфармацыі, з другого боку, прынамсі, я думаю, што тое, што сябры Чудзенцова робяць і збіраюць грошы на адваката, это цалкам разумнае, правільнае дзеянне. Прынамсі, нармальны адвакат не зашкодзіць нават кепскаму чалавеку, калі лічыць Чудзенцова кепскім чалавекам. Што тычыцца ягонай біяграфіі, все вельмі складана, і я не вельмі прыхільна стаўлюся да таго, што зараз ёсць капанне ў яго бруднай бялізні з аднаго боку, а з другого боку, чалавек стварае сам сваю рэпутацыю, таму нічога не паробіш, якая ёсць рэпутацыя, такая ёсць. Выбачай, вот у свой же час той же самы, да прыкладу, Анатоль Лябедзька быў у камандзе Александра Лукашэнкі, там за яго тапіў. Потым ён стаў апазіцыяй, прычым такой суровай, і тапіў супраць Лукашэнкі. І не асабліва яму ўзгадывалі гэты перыяд. Так, часам з падколкай прыгадывалі, але не казалі, што ўсё тое, што было, то мы зараз хай з табой робіць все, што заўгодна, мы цябе бараніць не будзем. А Александр Федота взяў на сябе белыя плямы ў газетах, калі ён быў кіраўніком управлення
інфармацыі адміністрацыі прэзідэнта, і газеты мусілі не надрукаваць даклад Антончыка пра карупцыйныя справы вакол у камандзе Александра Лукашэнкі. Сапраўды, у біяграфіі людзей бывае рознай, і людзі робяць памылкі, людзі мяняюцца. Все гэта ёсць, але у гэтай сітуацыі для мяне не так важна, добры ці кепскі чалавек Чудзенцоў, больш важна тое, што у гэтай сітуацыі я бы не хацеў, каб у Беларусі пашыралась практыка, якую мы назіраем у некаторых суседніх краінах, калі наркотыкі падкідваюць людзям. І я думаю, што тыя пратэсты, якія былі ў Беларусі і замежжы супраць знікнення людзей, паўплывалі на тое, каб у нас гэтага не было. Ну, прынамсі, спынілась гэтая практыка знікнення па палітычных прычынах. Тое, што ніякая гучная справа, калі грамадзянская супольнасць вступаецца, у прынцыпе не дае, напэўна, такога жаданага эфекту для ўладаў. Улады тады мусяць шукаць выйсце, нейкае кампраміснае рашэнне. Мне падаецца, это даволі важна. Але забараніць і накінуць платок на чысці раток, мне здаецца, немагчыма. Іншае пытанне, што вось я бачу, ўжо ёсць людзі, якія выказвалі жаданне звярнуцца ў этычную камісію Бажа, абмеркаваць асобныя публікацыі, дзе ёсць закіды у дадзеным выпадку пра Чудзенцова, пра ягонае прыватнае жыццё, дзе ён нібыта злосна парушае беларускі крымінальны кодекс. А гэтыя пытанні, мне падаецца, сапраўды, тым больш, калі яны даюцца бездоказна, зараз не варта было б абмяркоўваць. Неважна, добры ці дрэнны чалавек, галоўнае, каб не парушаліся правы, сказаў вось Паўлюк. А для вас, Андрэй, я просто да таго, што я разумею, ваш допіс учорашні гэта прыватнае меркаванне, не старшыні Баж, а просто вот чалавека Андрэя Бастунца, які добра ведае, як мы кажам, тое, што было ў гісторыі таго ж самага Чудзенцова. Але вы напісалі: я майку з надпісам «Я Чудзенцоў ніколі не апрану». Вот що ж таки для вас важно, як для чалавека ў дадзеным выпадку? Вот вы не падтрымаеце? Я адкажу, я цалкам згодны з тым, што сказаў Паўлюк. І потым у коментах я пра гэта пісаў, што зразумела, неважна, які чалавек добры ці недобры, які маральна, якой ён прафесіі, журналіст он ці коцікаў разводзіць, гэта не мае значэння. Яго правы не маюць парушацца. Яму не могуць падкідваць наркотыкі, патроны, яго не мусіць збіваць у міліцыі. Я магу шмат прывесці розных, працягваць гэты рад. З гэтым я цалкам згодны. Я адрэагаваў толькі на тое, што ва ўсіх беларускіх інфармацыйных рэсурсах гэта ўсё падавалася як журналіст Чудзенцоў. І ўсе каментары ў Фейсбуку потым пайшлі слова журналіст, гэта як уже маркер. Журналіст, праваабаронца, змагар, герой. А я памятаю яго гераізм. І таму, так, калі будзе прынятае рашэнне пэўную дапамогу, пэўныя звароты, штосьці рабіць, зразумела, Баж гэта будзе рабіць. Але майку «Я Чудзенцоў» я не надзену, бо мне, як падаецца, гэта будзе ганьбіць і мяне таксама. Прабачце, адзінае, я яшчэ хочу заўважыць, ёсць сур'ёзная заўвага. Калі ішла дыскусія ў Фейсбуку, я скажу, было адно меркаванне, якое мае істотнае значэнне, калі не памыляюся, Александр Атрощенко яго выказаў. Сказаў, а раптам штосьці адбылося, пэўная падзея ў жыцці чалавека, і ён змяніўся, і ён стаў іншым чалавекам. Я гляджу і пішу пра таго, хто меў прозвішча Зуеў, ці пра таго, хто вось якраз падчас канфлікту ў Тутбаі адмеціўся ўжо пад прозвішчам Чудзенцоў, а раптам за апошнія 8 гадоў штосьці змянілася, он стаў іншым чалавекам. Да, гэта меркаванне, найбольш сур'ёзнае пярэчанне, і я з ім згодны, але адзінае, я пакуль што не чуў ад гэтага новага чалавека, калі гэта адбылося, а ніякіх рэфлексій наконт таго, што ён рабіў раней. Дарэчы, вось сапраўды вельмі слушная такая заўвага з боку Андрэя. Вот, Паўлюк, вы сказалі, што, хай там
невялікай часткай там невялікай сумай, але далучыліся да падтрымкі, пералічылі грошы. А майку я Чудзінцову, як вот у России апраналі ўсе я галуно, вот вы апранеце? Я не думаю, что зараз было бы разумна з боку сябраў Чудзінцова прапаноўваць зрабіць гэта, бо у адрозненне ад Галунова Чудзінцоў мае вельмі заблытаную рэпутацыю, так бы мовіць, калі не казаць зусім заплямленую. Хутчэй за ўсё, сапраўды чалавек, можа быць, і памяняўся, я не магу сказаць дакладна, але шмат прыхільнікаў, хто бы захацеў апрануць такую майку, я, напэўна, не прадбачыў бы. Але разам з тым я звычайна стаўлюся да сітуацыі даволі проста. Калі я магу чымсьці дапамагчы і бачу, што ёсць парушэнне правоў чалавека, то я гэта раблю. Пры гэтым я не праваабаронца, я гэта раблю як прыватная асоба і не заўсёды як журналіст, бо не заўсёды тое, пра што я магу пісаць, пра што я пішу, гэта тычыцца нейкіх заблытаных справаў, бо ёсць фарматы, і калі разглядаць сітуацыю, калі яна вельмі заблытаная, то, напрыклад, я працую на Deutsche Welle, я хутчэй за ўсё не змагу патлумачыць, як у 1500 знакаў напісаць матэрыял пра складаную сітуацыю. І гэта не значыць, што я пры гэтым не буду за ёй сачыць. Ёсць чалавек, ёсць журналісты, ёсць яшчэ іншыя нейкія грамадскія ўяўленні пра тое, што добра і кепска. Сапраўды, вот даволі цяжка, нават у Бібліі напісана ока за ока, да? І вот даволі цяжка, нават разумеючы, што вот парушаюцца правы, свабода слова, вот як сітуацыю з Рэгнумам. У Бібліі, прабач, там не толькі ока за ока напісана, там ёсць розныя цытаты. Да? Но у любым выпадку вот мы разумеем, што вот як у сітуацыі з Рэгнумам і публіцыстамі яго, што парушаюцца правы вот, свабоды слова. Але ведаючы іх пазіцыю і стоячы на іншай пазіцыі, табе вот все-таки вот ты разумееш з аднаго боку, а з другого боку, і вот где-то там вот чарвяк такі шавеліцца, вот хай іх пакараюць за вот это вот тое, што яны рабілі, тое, што яны выказвалі супраць маёй там айчыны Беларусі. Так і тут вот з аднаго боку ты думаеш, да, вот калі чалавеку подкінули, подкидывать нельга, это забаронена, нельга так парушаць правы чалавека. З другого боку, як вот вы прыгадваеце ўсе гэтыя там 20-10 гадоў таму, і думаеш, вот табе і вярнулася бумерангам. Вот як у такой ситуации со своими унутранными этими рознагалоссями справляться? А тут не толькі, дарэчы, унутраныя рознагалоссі, то яшчэ ж давайце гэта таксама усведамляць, і сацыяльны ўплыў мае сваё значэнне, бо калі разглядалася справа Рэгнума, якую мы ўзгадывалі, там быў пэўны ціск ад грамадства, дэмакратычнага, нацыянальна свядомага грамадства на праваабарончыя арганізацыі, у тым ліку на БАШ, што вось мы нібыта там падтрымліваем тых, хто парушае прынцыпы нацыянальнасці, там дрэнна выказваецца пра мову і гэтак далей. Але ж мы падтрымлівалі не гэта, а падтрымлівалі менавіта свабоду выказвання. Справа з Владзімірам Чудзінцовым крыху іншая, бо тут мы пакуль не ведаем, наколькі гэта мае адносіны да свабоды выказвання. І калі казаць пра маё ўласнае якраз адчуванне, бо я пакуль не магу сказаць пра меркаванне арганізацыі цалкам, дык не, я не радуюся, што гэта адбылося, што вярнуўся бумеранг, што чалавек атрымаў там пакаранне хай вось такім спосабам за тое, што рабіў раней. Не, за тое, што ён рабіў раней, ён атрымаў пакаранне ў тым, што менавіта зараз ён не адчувае той самай салідарнасці, якая ёсць. Але тое, што гэта дзеянні супраць яго, калі яны насамрэч звязаныя з падкідам наркотыкаў, што яны ёсць злачынствам, гэта аніякіх сумневаў мне не выклікае. Калі гэта так. Паўлюк, да вас можа быць такое пытанне, я вас часам прадстаўляю ў сваіх эфірах як палітычны аналітык,
Все ж таки я чытаў некаторыя каменты, не будзем называць імёны, хто гэта пісаў, захочуць знойдуць. Тым не менш было такое выказана меркаванне, што маўляў камусьці і не ўладам, прычым было б выгадна зараз, каб з'явіўся новы такі вот, ну, палітвязень ці вот так вот чалавека, што маўляў гэта можа быць і правакацыя, а можа быць і прадуманая задуманая справа з іншага боку, каб вот чалавека выставіць такім пакутнікам. Наколькі гэта верагодна, на ваш погляд? Ну, глядзіце, насамрэч уладам невыгадна мець пакутнікаў просто. А іншаму боку? Не, уладам, я кажу, вот, калі браць пра кіроўны рэжым, яму невыгадна мець пакутнікаў, але яму выгадна мець грамадства, якое будзе падпарадкоўвацца. І калі ўжо, так скажем, нарэшту людзі атрымаюць пакутнікаў, то тады ўжо іншае пытанне. То бок, асноўная мэта іншая, мэтаскіраванасць на іншае. Ці карысна ўладам, каб Чудзенцоў ператварыўся ў пакутніка? І хутчэй за ўсё не ператворыцца ў пакутніка, як і не ператварыўся Паліенка, анархіст і гэтак далей. Чаму? Бо вельмі заблытана ўсё. За анархістаў вельмі складана заступацца, бо яны з пункту гледжання і іншых дзяржаў таксама часам робяць дзеянні, якія лічацца, ну, можа быць, занадта радыкальнымі ці не ўкладаюцца ў схему таго, што дазволена для мірнага супраціва. Я не кажу канкрэтна, што Паліенка гэта рабіў, але ўвогуле сам падыход да анархістаў складаны. І таму нашы ўлады больш жорстка абыходзяцца з анархістамі, чым з тымі палітычнымі актывістамі, якія знаходзяцца на такіх вось дэмакратычных пазіцыях не анархісцкага кшталту. У сітуацыі Чудзенцова сітуацыя падобная крышачку на абыходжанне з анархістамі. Ну, пакуль што з таго, што вядома. Таму, магчыма, рознае. Але, як бы там ні было, яшчэ бывае сітуацыя, калі чалавек трапляе ў кепскія абставіны, яго все пачынаюць шкадаваць, а потым за кошт гэтага мяняецца стаўленне да чалавека. Ну, такое можа быць, і вот людзі, якія вераць у всякія складаныя гульні спецслужбаў, могуць такое прыдумляць. Але, шчыра кажучы, я не бачыў у 20годдзях беларускай практыкі спецслужбаў такіх складаных гульняў. Яны звычайна падыходзяць проста і або вербуюць чалавека, або не вербуюць чалавека, або чалавек пачынае чагосьці баяцца і спыняе дзейнасць. Ну, то бок, вот такой вельмі делікатнай хітрай гульні, я шчыра кажучы, не бачыў і не думаю, што тут мы яе назіраем. Калі гульня з іншага боку, я маю на ўвазе, вот паміж сабой самі дагаварыліся, а давай вот там, скажем, там, ты, Володя, вот так вот сарганізуеш, сядзеш, мы тут хайпанем, а з цябе зробім героя, і ты вот сабе адмыеш імідж. Ну, такія загаворнічскія версіі звычайна расказваюць беларускія дзяржаўныя прапагандысты пра апазіцыю, што там будзе ахвяра, за кошт ахвяры будзе каляровая рэвалюцыя і так далей. Але вось чамусьці атрымліваецца, што калі ёсць ахвяры, то ахвяры ад дзеянняў праваахоўных органаў канкрэтна, а не нейкіх беларускіх палітычных дзеячаў. Вось прыкладаў гэтага няма, але размовы ёсць. Тым не менш, на заканчэнне, Андрэй, под тваім допісам, які я ўжо не раз узгадаваў, ўсё ж таки было даволі шмат каментароў ад журналістаў, большасць з якіх было згодныя з тым, што ты напісаў. Як ты лічыш, ўсё ж таки ў дадзенай сітуацыі мусіць, нягледзячы на ўсе супярэчнасці і асобы і справы, журналісцкая супольнасць кансалідавацца, ці кожны хай выбірае па сабе? Па-першае, што значыць салідаравацца журналісцкая супольнасць? У нас ёсць як мінімум 2 журналісцкія супольнасці, і ёсць яшчэ вялікая колькасць журналістаў, блогераў, якія да яе не адносяцца. І я паўтаруся, што салідарнасць – гэта тваё уласнае рашэнне, не трэба чакаць нейкай адмашкі. Калі будуць доказы, што гэта звязана са свабодай выказвання, што гэта насамрэч укід наркотыкаў падкінулі, то, зразумела, рэакцыя на гэта ад нашага боку будзе. На сёння кожны можа вырашаць сам і не толькі пісаць у Фейсбуку, а рабіць больш значныя рэчы, як Паўлюк пералічыць грошы на адваката, ці напісаць зварот у міліцыю, ці зрабіць яшчэ пэўнае дзеянне.
Дзякуй вялікі. Сапраўды перасцярогі, што сёння Чудзенцова, заўтра можаш гэта быць ты, яны ёсць. І у дадзеным выпадку я згодны ў прынцыпе з Андрэя, трэба і з Паўлюком таксама, што трэба дачакацца ўсё ж таки больш канкрэтнай інфармацыі. Магчыма, гэта справа распадзецца гэтак жа, як справа Белага легіёна, а магчыма і не. Пачакаем. Дзякуй вялікі. Андрэй Бастунец, Паўлюк Быкоўскі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё, Е-прамовы.